Таварыства з абмежаванай адказнасцю кампанія «Фартон» – одно з малых прадпрыемстваў Жабінкаўскага района. Сваю работу пачыналі з аднаго тэрмапласта – машыны паліціпластмас. Зараз такіх 6. Некаторыя абсталяванні набылі дзякуючы дзяржаўнай дапамозе. Тут вырабляюць сістэмы для выроўвання пліткі, кабельную сцяжку, кранштэйны для будаўнічых работ. На вытворчасці задзейнічаны 22 чалавекі. Усе мясцовыя жыхары. Палова аб'ёмаў збыту кампаніі складае экспорт. Нам был выделен кредит в размере 90 тысяч рублей, на который мы приобрели станок и сопутствующую периферию к нему. Открыли в апреле этого года еще один цех. Мы сотрудничаем активно с российскими компаниями. Нашу продукцию можно купить в больших супермаркетах России. И ведутся переговоры о выходе нашей продукции на европейский рынок. То есть это Чехия, Польша, Германия. Мясаперапрацоўчае прадпрыемства «Райна Трейд» сваю актыўную дзейнасць пачало зусім нядаўна. Адрамантавалі будынак, які да гэтага не эксплуатаваўся больш за 12 год, і зрабілі цэх. Пачыналі толькі з абвалкі мяса. Сёння вырабляюць паўфабрыкаты і асвойваюць вытворчасць каўбас. Сваю прадукцыю прадаюць буйным мясакамбінатам па ўсёй рэспубліцы і ў рознічнай гандлёвай сетцы. Объемы наращиваются. На сегодняшний день у нас идет объем среднемесячный до 80 тонн переработка мяса птицы. А на окончание строительно-монтажных работ на предприятии для приведения здания в соответствии с санитарными, противопожарными, ветеринарными нормами и закупку холодильного оборудования был получен кредит. Подспорье было хорошее, потому что все-таки состояние здания было такое, мягко говоря, плачевное. Прамысловыя, гандлёвыя, фермерскія. З пачатку года ў Брэскай вобласці створана 450 новых прадпрыемстваў. З абласнога бюджэта на дапамогу адкрыцці бізнесу накіравана 1 миллион 400 тысяч рублёў. Ствараюцца і новыя працоўныя месцы. На этот год доведено по созданию новых рабочих мест на вновь созданных предприятиях и на новых производственных площадках. Это 6500. Значит, на данный момент за полугодие уже создано 3800. Станоўча ў вобласці ўспрымаюць распрацоўку указу по лібералізацыі бізнесу. Чакаецца, што гэта падштурхне супольнасць. Я надеюсь, что все те замечания, которые у нас были, согласованы и согласованы с другими областями, я надеюсь, что они пройдут, как-то подстегнут и открытие новых предприятий, и либерализации бизнеса, и как-то привлекут более, наверное, инвестиции к нам. Усяго в области працуюць больш за 10 тысяч мікра, малых і сярэдніх арганізацый, а гэта больш за 31% ад агульнага аб'ёму падатковых паступленняў у бюджэт. Павялічылася і доля экспарту ад малых прадпрыемстваў у абласным бюджэце да 23,8% і склала больш за 260 мільёнаў долараў США. Усяго ў год у вобласці плануецца стварыць 685 новых прадпрыемстваў. Еўгенія Мороз, Тыгран Акапян, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».